Добрый день, люди добрые. Не могу утрымацца, каб не поделиться з вами сваёй радасцю. У нашай маладзіцы нарадзіўся хлопчык. Гэта ж я цяпер бабка хрэсная, інакш кажучы, павітуха. Ой, я вам скажу, што гэта вялікі гонар быць бабкай хрэснай для жанчыны старэйшага ўзросту. Акрамя таго, гэта станоўча ўплывае на яе замагільнае жыццё. Бо ў нашай мясцовасці казалі: ты мусіў бабкі не хадзіла, будзеш на тым свеце зайцаў пасіць. Але мяне гэта не датычыцца. Вось прыйшла да нашай маладзіцы. Бабіну кашу згатавала. Вось яна. А гэта вось падарункі ўнучку нясу. Ну, з Богом. Добрый день, дочушка. Добрый день, бабулечка. Мы вас нават і зачакаліся. Ай, ты моя прыгажуня. Як сябе адчуваеш? Вельмі добра. Вось бабіну кашу я принесла. Ой, возьми, калі ласка, постав. А як же наша немаўля сябе адчувае? Вас чакае, бабулечка, вас. Ой, які прыгожы хлопчык. А што ж тут за гомон у хаце? Ой, А, Василь! наша бабулечка пришла. Василек! Добрый день! Добрый день, Добрый Василек. день, бабулька! Добра добрый выглядаеш. Мусі за вадзіцай хадзіў. Хадзіў за вадзіцай, трэба ж нашага сыночка купаць перад хрышчэннем. Ой, Ганначка, так і сапраўды давайте збіраць наша немаўлятка да хросту. Спачатку ж трэба памыць. Так, давайте. Ну так і давайте. Василь, ты начоўку падрыхтаваў? А вось, бабулечка, начоўка ўжо гатовая, калі ласкаво. Сапраўды, і вадзіцаў, і вадзіца, Дык, добра. цёплую, Добра. Вот. Ганначка, ты рыхтуй наша немаўлятка. Будем же ж зараз купать, наливай. О, гладзічкі. Вон. Можно, Ганночка, неси. Неси, наша немаўлятка, будем купать. Ай, прыгажуна нашага будем купать. Ай, водица с крыницы, дай нашему хлопчику силы и здоровья. Так, Ганночка, теперь перакулі вось так, на животик. Хай вода тяче у мора, а наш хлопчык расце у гору. Зложим гэты ручнічок і вось так. Вось так накрыем наша немаўлятка. Вось так. Вось так. Прыбралі. Ну, давай, нажы на ложечка. На ложка клади. А зараз, Ганночка, падрыхтуй хлеб і соль. І соль. Добра. Ты падрыхтавала ці не там? Падрыхтавала, бабулечка. Неси, моя хорошая, неси. Так, ну, так, давай хлеб. Хлеб кладу ў правы бок, каб наш сынок заўсёды быў з хлебам. А соль? А соль кладу, Ганночка, ў левы бок, каб ён ніколі не баяўся сурокаў. Вось так. А яшчэ, Ганночка, хачу табе што сказаць. Глядзі, каб пасля хросту дзіця не мыла 3 дні і кашулькі з яго не здымала. А после, як у вас, можа, будуць яшчэ дзеці, у гэтай самай кашульцы ахрысціце іх другіх дзяцей. Гэта дзеля таго, каб вашыя дзеці заўсёды жылі ў ладзе і ў згодзе. Добра, бабулечка, не забудуся. Не Кладзі вось забудуся. сюды яго. Вось так. Василь, Василь, ты ж паглядзіце, паставіў ты лаўкі. Посудзі стаіць на стале. Хутка ж госці прыйдуць, кумочкі нашы. Добрый день у хату. День добрый, Василий. Добрый Добрый день, кумочек, Добрый день. кума. Я до вас хлебом, каб у хаце было заўсёды багата. Вельмі дзякую, кумочка. Покажите, где там наш хрэснік. Вось глядзіце, Ой, глядзіце. А, які ж прыгожы хлопчык. Вы уже памылі яго, ўсё. А ўсё Да. ўжо Падрыхтавала падрыхтавана. бабулечка, Але напэўна. засталося вам, паважаныя Так, кумочкі, даць некалькі парадаў у дарогу. Калі ласка, бабулька, калі ласка. Слухайце уважліва. Матай на вуз, куманюк. Слухаю і мотаю, кумочка. Значит так, як будете ехаць паміж сабой, каб не размаўлялі. Гэта дзеля таго, каб наша немаўля не было крыклівым. Вось яно як. Так, а яшчэ, як па дарозе каго-нибудь сустрэнеце, ні ў коім разе не збочвайце. Хай збочваюць тыя, каго вы сустрэлі. Дзеля гэтага вам нельга злазіць з воза да самай царквы. Так. І назад. Зразумела? Зразумелі, конечно. бабулечка, ўсё мы зразумелі. Так, добра. А яшчэ, як будзеце ісці за парог, абавязкова яго пераступіце. На ім ляжаць прылады працы. Гэта падзеля таго, каб наш хлопчык не быў лайдаком, а быў бы добрым майстрам. Зразумела? Усё зразумела. Бабулечка, ўсё мы зразумелі з кумой. Усё зробім. Всё, Ну, Ваня. давай, Ганночка, дитятка наша. Бярыце наша народжанае, прывязіце ваша хрышчонае. Так, бяры хлопчыка куманёк. Так, бабулечка. Так, бо кум бярэ хлопчыка. Зразумела? Зразумела, Зразумелі. бабулечка, Ну что, ну зразумела. поехали. Ну, з У Богам! добры шлях. Ось, глядзі, о, парог Ну, калі пераступай. ласка, паважаны кум з кумой. Вось так, акуратненька. Ну, чакайце нас. Ну, вось наша дзіцятка і паехала, трэба ж на стол збіраць, скора ж суседкі прыйдуць. Ну так давайце ўсе Ну, разам. так будзем давайце, я накрываць. дапамагу Калі ласка. таксама. Ганночка, Ой. бабулечка, давайце разам яшчэ. Вось так. Ну, маладыя, я вас разумею. Так, давай, Ганночка, дапамагай мне. Так, паглядзі, Васіль, ці роўненька стаіць стол. Это павінна ён стаяць роўненька, это падзеля таго, каб у нашага немаўляці жыццё было роўнае. Так, зразумела. Ну, Так. здаецца, роўненька, бабулечка. А страў павінна быць няцотны лік. Так, а где Сколько ж ж, там наших а где ж, гостей будет, Ой, сколько ж там капусточку, суседочек капусточку, прыйдзе. Капусточку. Абавязкова капусточку. Так, Ганночка, дай я допоможу. Вось і крупнік з парасяцінай. Стаўце, стаўце, капусту поставили так. Ой, а суседкі прыйдуць ці не? Так прыйдуць, куды А, ще ну не ты дін. тады Казалі, я- што прыйдуць. Ой, ведаю, Ну, як? ведаю тады. Раз суседкі Без прыйдуць, то я ведаю нават, колькі іх будзе. Гэта ж сяброўкі вашы. Ай, куму, кумой. І куманьцы нашай. Зараз жа ж Так, павінны прыехаць ужо. Незадоўга павінны быць. Так, што гэта яшчэ? А хлябок паставілі. Хлябок ёсць, Васіль. Вось ён. Вось хлябок стаўце. Ну, сюды, напэўна, стаўце дзе-небудзь. Там будзе. Ну, няхай будзе там. Вось. Ну, здаецца, ўсё. Ну так, ужо як бы і ўсё. Ой, Васечка, з табой, слухай, во пагуляем сёння. Во, а дзе гэта наша суседка яшчэ ёсць? Мяне скакайте, пойдем разом. Вось я колькі грошай брала. О, я взяла, і я взяла, маю трохі сабе, маю. Падарыць будзе, конечно. Нагуляемся сёння на славу. Добры дзень вашаму дому. Добры дзень, суседачкі. Добрага вам і вашаму сыночку здароўечка. Добры дзень у хату. Рады вас бачыць, паважаныя. Калі ласка, праходзьце да стола. Ой, дзякую, Дзякую, дзякую. Валя. О, як прыгатавана, які стол Які шыкоўны. багаты. Багаты, сапраўды, малайцы, гаспадары. Калі Ой, ласка, што ж тут частуйцеся. такое? Сядайце, суседачкі, сядайце. Доўга чакаць не прыйдзецца. Кумы ўжо павінны вярнуцца зараз. Ды ўжо і на дварэ вон шарэе. Ой, а вон і кумы прыехалі, гляньце. Няўжо? Якія, Няўжо так шыбка? Конечно. Васіль, так нясі хутчэй кажух. Дык вось, Абавязкова, каб быў вывернутай стараной, адзявай на мяне. Калі Вось ласка, так. бабуленька. Ой. Вось. Гэта дзеля таго, жанчынкі, каб наш хлопчык жыў, быў здаровым ды жыў у багацці. А яшчэ, Васіль, пад парог абавязкова трэба паслаць аўчынку. Гэта Вось. дзеля таго, каб нашыя кумочкі Сцелім. былі багатымі і жылі ў багацці. Калі ласка, праходзьце. Імя нашаму хрэсніку Алесь. Якое прыгожае імя далі хлопчыку. Вось які мы стараліся, выбіралі імя. А зараз, паважаныя жанчынкі, устаньце, калі ласка. Гэта падзеля таго, каб наш Алесь не быў шчадуном, а шпарка бегаў. А зараз, куманёк, палажы Алеську на стол. Ну, бабулька, положим Олечку Ложите на Так, стол. вот. А які хлопчык А прыгожы. Ложым на стол, каб спаў спакойна. А яшчэ трэба за ножкі яго пацягаць. А гэта дзеля таго, чтоб ён быў высокім і рос прыгожым. Так, забірай, куманёк. Так, Алеська. Ну што ж, вось табе, Васіль, тваё народжанае, наша хрышчонае. Велькі дзякуй, кумо. І хай стаіць Алеська пад вянцом, як сёння пад Хрыстом. Велькі дзякуй, кума. Ганначка ж, вазьмі ж ты наша дзіцётка. Вось так. Ну што ж, пошли. Сягоння у нас ды хрысцінушкі, ой лі, ды хрысцінушкі, няма у мяне фартушыначкі, ой лі, фартушыначкі, ой, пайду я да суседачкі, ой лі, да суседачкі, каб пазычыла фартушыначкі, ой лі, фартушыначкі, суседачка не пазычыла, ой лі, не пазычыла, не пазычыла, шчэ аблаяла, ой лі, шчэ аблаяла. А як я прала, ты тады спала, ой лі, ты тады спала. Як я пашыла, ты папрасіла, ой лі, ты папрасіла. Сягоння у нас ды хрысцінушкі. Бабулечка, дык калі ласка, прысядайце на сваё самае пачэснае месца, калі ласка, бабуленька, каля нашых кумочкаў. Сядай, бабулечка, сядай, каля нас. Ой, гляньце, да як кумочкі сядзяць. А як, А бабуля? вы цесненька селі адзін ля аднаго. О, так мы. Гэта дзеля таго, каб зубкі ў нашага Алеські былі густыя і роўныя. Так, а вы, жанчынкі, жартуйце, гаварыце паболей, каб хлопчык прыветлівы да людзей быў і хутка загаварыў. А вам дазваляецца выпіць толькі цотны лік чарак. Это каб ваш хрэснік заўсёды быў у пары. Ну, маладзец, суседка, Ну, што так давайце ж вып'ем. Ну, тады. давайце, Давайце давайце. кілішкі за здароўе нашага Алеська. Давайце. Калі ласка. Вада. А гарэлку зрабіў Васіль. Моцная. Ой, На стол багаты ж накрылі. Прыкусвайце, калі ласка. Не водка, а прыкусвайце. мёд. Добрыя людзі, каб мы добра за сталом сядзелі, ды добрыя мыслі мелі. А, ну, Васілёк, ты будзеш наліваць ці не? Бо зараз я, Буду, паважаныя буду. суседачкі і кумочкі, хачу выпіць за Ганну з Васілём. Конечно, Конечно, Вось сюды. Ганначка, Ганначка, ну трэба ж выпіць за бацькоў. Вось. Я хачу, паважаныя бацькі, каб вы жылі, усяго мелі, ды ўсё гэта спажывалі, каб добра жылі, добра гаварылі, на дзіва суседзям, сябрам і ўсім людзям. Ну, давайце. Велькі дзякуй, бабуленька, велькі Дзякуй дзякуй. таму кавалю, што зрабіў для нас гульню. Вось За за гэта гэта трэба выпіць абавязкова. Конечно. Калі ласка, паважаныя госці. Пастала- Ну што, паважаныя госценькі, выпілі, перакусілі трошкі. Можа, якую песню заспяваем? А чаму не заспяваць абавязкова? Давайце заспяваем. Жанчынкі, а давайце нашым кумам. А Ну, давай, давайце нашым давай. кумам. Ось, Такія нас прыгожыя, паспяваем. кумы з кумой. Ну, Прыгожая Ну, пара. давайце заспяваем. А ў садзе явар зелянюсенькі, на куце кумок маладзюсенькі, а ў садзе вішня зелянюсенька, на куце кума маладзюсенька. Пад гарой вярба сукаватая, на гаре бабка гарбатая. Яна й гарбатая, але ж яна й багатая. А у бабкі кабаш 100 рублёў аддаш. А ў кумы каралі 1000 аддалі. А ў кума штаны ім няма цаны. А ля вората, дык усё ж золата. Вось багаты кум. Багаты кум. Паважаныя бацькі, а вот зараз з кумою мы хотим одарить нашага хрэсніка. Дай Бог табе долю, усяго ў волю. Няхай расце наша Алеська здаровым і, галоўнае, шчаслівым. А мы ж таксама хочам адарыць вашага хлопчыка. Падарыце, суседачкі, падарыце. Колькі ў гэтай хаце сучкоў, каб столькі ў маіх суседзяў было дзецючкоў. Вельмі дзякуй. Любуйцеся, глядзіце, Ой, дзівіцеся. Цудоўны хлопчык. Жадаю табе шчасця, каб быў здаровенькі. Трымайце, трымайце, так падтрымліваю. А вось колькі дзірачак, хай у вас толькі яшчэ будзе дзевачак. Ой, пажаданне цудоўнае. Бабулечка, Ой, у Васіля сколько справ будзе. Ну, калі ласка. Ганна, Велькі табе дзякуй. грошы. Забірайце, забірайце падарункі. Забірай, Васіль. Вось. Ну што, паважаныя госценькі, за гэта трэба падняць чаркі. Трэба. Калі Трэба, ласка, трэба. Подарунки поднять. За пажаданні для Алесі. Ой, каб усё Бабуленька тут яшчэ вот табе. Бабульцы ў лице, Калі Васілю не ласка. бабульцы. Ганначка, хадзі ж ты да нас, хадзі тут каля бабуленькі пасядзь. Паважаныя кумочкі, а цяпер і мы таксама хочам вас адарыць. Калі ласка, кумачка. Дзякую. Калі ласка, кум. Дзякую, А гаспадынька. бабулечцы дык найпрыгажэйшая хустачка. Ой, якая Кумачка. Ай, глядзіце. Дзяўчаты, а бабульцы трэба ж песню заспяваць нашай. А я прыгожая, у лузе верба бахмата, у лузе верба бахмата, на куце бабка багата, на куце бабка багата. Ой, будем вербу ламаць, ой, будем вербу ламаць, ай, будем бабку вітаць, ай, будем бабку вітаць. Ой, вялікі дзякуй вам за такі прыгожы падарунак. А вам, жанчынкі, за такую песню. Бабка, бабка, а ты кашу сягоння варыла? Варыла, куманёк, варыла. То, напэўна, настаў час яе пакаштаваць? Так у чым справа? Пакаштуем. Ну давай, бабулька, давай. Вось мая бабіна каша. Так. Трасі кішэні, куманёк. Плаці грошы. Ну заплачу, бабулька, заплачу, вось табе за кашу, калі ласка. Ой, Што? гляньце, што Ой, Што гэта за грошы за такую кашу? Вось, бабулька, ну так, добавим табе крышачку. Вось, калі ласка, за твою кашу. Усё, што накаштуе. Ну, вось гэта. Гэта другая справа. Ну, калі ласка. Вось каша моя. Бі, Ні ў коім разе. А что такое, бабуля? У гэты гаршчок мне вельмі ўдалы. Не дам яго біць. Ну што ж рабіць, бабуля, у такім выпадку нясі талерку, а мы гэту кашу вось з кумою падзелім. Не. А што? Купіць ты яе купіў, Так. а дзяліць яе я ўсё роўна буду сама. Хай бабуля і дзеліць, кума, хай і падзеліць. Васіль, нясі талерку. Іду, іду, бабулька, Так, іду. зараз будем дзяліць бабіну кашу. Першая лыжка. Кума моя. Хай каштуе. Каштуем, а мы каштуем. А што тут за каша? Столько грошай заплаціў. Ай, Ну, каша цудоўная. плаці грошы. Абавязкова. Вось, бабуля, табе. Ой, спасибо. А ваша О, калі ласка, бабуленька, да нашай кумы. А куманька наша, а прыгажуня, ай, шчабятуха наша. А ну, каштуй кашку. Плаці за мяне. Пакаштуй спачатку. Пакаштуй. Ну як? Смачна. А вось гэта за маю цудоўную куму. Ой, ну глянь, як кум куму Ну цэніць. я вже ж Ну, кажу. нашы суседачкі таксама. Абавязкова. І да, Цудоўная ось каша. так. Ось, давай, бабуля, ложечку свою. Ось табе. Ой, глянь, Василий, які у цябе цудоўны О, сусед. Я тоже хочу. Цудоўная суседка. Калі ласка, вось маладзіцы нашай мы паложым таксама. Давай, баба, лыжку. Ось так. Ой, Василий, А яшчэ ще І до я суседки хочу кашу бабиной, да? Дайте ж і мне каштаваць. Абавязкова ўсім хопіць гэтай кашы. І вось вам, калі ласка, лыжачку. Ой, якая Калі каша. ласка, суседачка. Каша. Бог гадуе, ды долю даруе Ой, вашаму Алеську. нянька. Велькі дзякую, І, суседачка. і мае грошыкі тоже вам на спажыванне. Велькі дзякую. Ну што, паважаная Ганнушка, во, калі А ці ласка. ўдалася ж каша? Удалася. Дзякую за кашу, цудоўная каша. Каму, калі хто яшчэ захоча, то калі ласка. Абы грошы. Абы грошы. За грошы мы вам дакладзём. Ужо магла б і бясплатна. Ну, Давайце мы за эту бабулю падымем кілішачкі. Калі ласка, паважаныя госці, за нашу бабулю, за нашу кашу. Давайце, за смачную кашу, калі ласка. Зварыла цудоўную. Давайце вып'ем. І кашай закусім. Моцная водка. Водка смачная, і еда смачная. Каша. Ну, а каша якая смачная. О, каша да надта смачная. А ці не пара нам нашу бабку княгиню на баране покатать? О, Давай, баране не катали. А давайце ж я адкуплюся. Не, нават не спрабуй. А ці ёсць гэта ў нашага гаспадара коні? Ну як ты, суседка, ты ж ведаеш, мяне і коні ёсць, і барана. Так я пайду запрагаць. А ты Ой, Васілька, Васілька, пачакай, можа, не трэба, можа, не трэба. Ой, мае вы госці, мае галубочкі, раскажу вам навіну пра мае кумочкі, раскажу вам навіну пра мае кумочкі. Пайшлі мае кумаўя па вялікому базару, прыкупілі яны сабе жывёлачак пару, прыкупілі яны сабе жывёлачак пару. Ішлі кумы ўсе базарам ды на вуліцу, кум піў пятуха, кума курыцу, кум піў пятуха, кума курыцу. Ішоў кум сцежаю, а кума вуліцай, кум хваліўся пятухом, а кума курыцай, кум хваліўся пятухом, а